Мюнхенская прамова Владимира Путина 10 лютага 2007 года па сутнасці надала старт перыяду выразнай канкурэнцыі на сусветнай палітычнай арэне паміж светам дэмакратычным, у прыярытэце празрыстыя выбары, шанаванне правоў чалавека, рынкавая эканоміка і светам аўтарытарных і таталітарных рэжымаў, у прыярытэце захаванне асабістай улады і кантроль над усімі сферамі грамадскага жыцця. У апошнія дзесяцігоддзі канкурэнцыя перарасла ў адкрытае супрацьстаянне двух лагераў з кансалідацыяй у сваіх шэрагах краін праз фармаванне міжнародных палітычных і эканамічных альянсаў. Пачатак ваеннай агрэсіі Расіі супраць Украіны распачаў ключавы перыяд ва ўзгаданым супрацьстаянні. Выклікі сучаснасці вымагаюць аналізу і прагрэсіўнага бачання развіцця свету сацыял-дэмакратычным рухам. Бадай галоўнай праблемай з'яўляецца праблема бяспекі ў Еўропе і яе палітычных інстытутаў. Спробы рэалізацыі гібрыднага ўплыву на электаральныя працэсы ў дэмакратычных краінах Еўропы і свету з боку недэмакратычных дзяржаў, у першую чаргу Расіі, праз стварэнне інфармацыйных каналаў, ботафермаў, падтрымку прарасійскіх партый, палітыкаў, настрояў, мітынгаў і спробу расхістаць сітуацыю ў грамадстве ставіць у парадак дня сучаснай сацыял-дэмакратыі пытанне праблемы дэмакратыі ў сучасным свеце. З'яўленне палітычных партый і адыёзных палітыкаў, якія ў сваіх праграмах і прамовах абяцаюць імгненныя змены, дабрабыт, вырашэнне сацыяльных праблем грамадства, не абапіраючыся на рэальныя магчымасці дзяржавы і тэмпы яе развіцця, уздымаюць праблему папулізму. Войны ў Сірыі, Афганістане, Ізраілі і Украіне сталі прычынай масавай міграцыі насельніцтва. Мільёны грамадзян гэтых краін знайшлі прытулак у еўрапейскіх краінах, аднак іх павольная інтэграцыя ў грамадства, пераразмеркаванне сацыяльнага дабрабыту ўнутры дзяржаў, рост узроўню ксенафобіі падрывае адзін з асноўных прынцыпаў пасляваеннай Еўропы і акрэслівае праблему мультыкультуралізму. Падзел грамадства ў поглядах на стратэгію развіцця краіны, адсутнасць пошуку кампрамісу, няздольнасць грамадства адаптавацца да зменлівага свету ставіць яшчэ адно актуальнае пытанне перад сацыял-дэмакратамі, якое трансфармуецца ў праблему палярызацыі грамадства. Непрапарцыйнае развіццё рэгіёнаў, пераход да дэцэнтралізацыі эканомікі, свабодны рух людзей, тавараў, тэхналогій і капіталу, а таксама неабходнасць вырашаць сумесна глобальныя праблемы і выклікі сучаснасці прывялі да з'яўлення праблемы глобалізацыі. Дынамічныя змены ў навакольным асяроддзі, парніковы эфект і рост тэмпературы атмасферы зямлі ставяць перад сацыял-дэмакратамі кліматычную праблему. Вырашэнне гэтых праблем магчыма толькі супольнымі намаганнямі. Палітычная адукацыя грамадзян з'яўляецца фундаментам паразумення як праблем, так і шляхоў для іх вырашэння. Сацыял-дэмакраты ў розных краінах свету ўжо працуюць над вырашэннем гэтых праблем. Пры аднаўленні дэмакратыі ў Беларусі беларуская сацыял-дэмакратычная партыя «Грамада» далучыцца да вырашэння праблем сучаснасці, бо існуючы аўтарытарны рэжым краіны думае выключна пра сваё самазахаванне. Далучайцеся да сацыял-дэмакратаў. Створым будучыню разам.